У краінах з развітай дэмакратыяй шлях у вялікую палітыку пралягае праз публічныя дэбаты, партыйныя праймерыз і гады працы з выбаршчыкамі. У Беларусі ж дзейнічаюць зусім іншыя законы фізікі. Каб апынуцца ў абойме, не абавязкова мець дыплом Гарварда ці паспяховы бізнес-бэкграунд. Мой вопрос довольно короткий, но он очень объемный. Как нужно проявить себя, чтобы стать членом вашей команды? Очень просто. Беларуская ж мадэль адбору палітычных кадраў – гэта класічны адмоўны адбор. Чым менш у чалавека самастойнасці і чым больш ён абавязаны асабіста кіраўніку, тым вышэй яго шансы на поспех. Распавядаем, як насамрэч фармуецца палітычная эліта Беларусі і чаму вертыкаль усё больш нагадвае закрыты сярэднявечны ордэн. Базавы ўзровень, з якога ўсё пачыналася – шклоўскі пашпарт. Прыналежнасць да гэтак званага шклоўскага клана была найлепшай рэкамендацыяй. Сярод іх Уладзімір Канаплёў, былы спікер палаты прадстаўнікоў, а цяпер кіраўнік Федэрацыі гандболу, а таксама Пётр Пракаповіч, які доўгі час узначальваў Нацбанк. Выхадцы з горацкай сельгасакадэміі дзесяцігоддзямі запаўнялі вакансіі міністраў, губернатараў і кіраўнікоў дзяржкантролю. Логіка простая. Аграрны сектар – гэта свяшчэнная карова. Адтуль віцэ-прэм'ер Леанід Заяц і былы яго калега Міхаіл Русы. Калі вы хочаце вырашыць пытанне на мільёны долараў ці атрымаць пасаду, на якую прэтэндуюць дзясяткі, вам трэба не ў кабінет, а ў самы элітны і закрыты клуб краіны – хакейную распранальню. Менавіта праз хакей у вялікую гульню трапілі Дмітрый Баскаў і былы кіраўнік памежнага камітэта і Федэрацыі хакея Ігар Рачкоўскі. Асаблівае месца ў кадравай палітыцы займае гэтак званы спіс прыгажунь. Гэта не проста эстэтыка, а элемент асабістага камфорту і даверу. Сярод іх былы асабісты лекар, якая стала маці Мікалая Лукашэнка Ірына Бельская, ды сімвал новай кадравай эпохі Беларусі Марыя Васілевіч. Гэты спіс паказвае, што ў Беларусі палітыка – гэта не прафесія, а дыстанцыя да прэзідэнта. Чым яна карацей, на лёдзе, у полі ці на подыуме, тым больш у чалавека ўлады. Раней трэба было нарадзіцца на Шклоўшчыне, там адвучыцца ў горацкай сельгасакадэміі, там вот кажуць, граць у хакей трэба, а цяпер што? Ці дзейнічаюць гэтыя рэцэпты ўвогуле і што дзейнічае? Добрай раніцы, добрай. Ну, па-першае, трэба ўсё ж такі разумець, вы хочаце ў палітыку ці вы хочаце ў дзяржкіраванне, ў публічнае адміністраванне. Таму што, каб быць пашпартысткай ці там некім фінансавым аналітыкам у, не ведаю, гарвыканкаме, не трэба там ні ў хакей гуляць, ні там прыгажуні асаблівай быць. Трэба пайсці, палучыць там адукацыю адпаведную і пайсці работаць у сістэму ўлады на ніжэйшай пазіцыі, а потым уже там падымацца, калі у вас ёсць такія амбіцыі вышэй па гэтай кар'ернай лесвіцы. Вось, таму трэба адрозніваць. А якая навучальная установа зараз трэба прайсці, каб трапіць ва ўладу? Ну, па-першае, калі глядзець на нашых сённяшніх чыноўнікаў, у іх вельмі такая розная адукацыя. Нельга зараз сказаць, што яны ўсе там з горацкай сельгасакадэміі ці сидзіць там з некай іншай інстытуцыі. Людзі звычайна яны атрымваюць першую сваю адукацыю, ну, там, дзе яны прафесіянальна зацікаўлены. Ну, то бок эканамісты, там яны з Наргаса, там юрысты, яны там з юрфака, ну і гэтак далей, але потым, як правіла, яны ўсе потым атрымоўваюць другую вышэйшую адукацыю акадэміі пры прэзідэнце. Вось, гэта такая кузніца кадраў, праз якую ўсе, хто хоча быць начальнікам, праходзіць. А вось адна з самых яскравых кар'ераў у Беларусі у Наталі Пяткевіч. У чым яе сакрэт? Наталя Пяткевіч, феніс кадравага рэзерва, так. Ён на той сакрэт, каб яго ніхто не ведаў, але я думаю, што яна якраз такі дэманструе аднамаментны прафесіяналізм і лаяльнасць. Но яна вядома як такі даволі жорсткі менеджер. Вось, не лагодны там ніякі. Таму яна робіць справы, даводзіць іх да канца. Вось зараз яна кіруе, яна віцэ-прэм'ер, які адказана за сацыяльную палітыку нашу. Мы бачым, што шмат працы робіцца ў гэтым накірунку. Вось, наколькі яна там будзе эфектыўна, гэта іншае пытанне, але бачна, што як Тымашэнка вона працуе. Ну вось на самой справе трохі дзіўна, да? Наталя Пяткевіч гадоў на 10 прыблізна як бы знікала з публічнай палітыкі, была там недзе у Нью-Йорку са сваім мужам, вярнулася і, як мы бачым, вярнулася досыць імкліва і так
ну, паспяхова аднавіла сваю кар'еру, як быццам бы і не з'язджала. У чым тут сакрэт? Зноў запатрабаваная ці ну, просто крэатыўны, такі жорсткі, як вы кажаце, менеджер? Мабыць, спатрэбілася яна, таму што яшчэ калі вы памятаеце, яна калі пайшла ў віцэ-прэм'ера ў гэты, адначасова паўнамоцтвы віцэ-прэм'ераў яны пашырыліся. То бок яна пайшла на пасаду з умовай, што ёй дадуць ну, як бы рычагі гэтай улады. Мабыць, яна адмовілася працаваць на месцы, дзе у ёй няма ну, як бы інструментаў, як рабіць тое, што яна робіць мэтазгодным. Вось, ну то бок яна вярнулася на нейкіх умовах, на якіх мы не ведаем, але ну, то бок ёй зрабілі некую прапанову, якую яна прыняла і паставіла свае умовы. Ну, вельмі цікава, вось калі б у Беларусі все-таки выбіралі прэзідэнта і выбіралі жанчыну, як думаеце, ці Петкевіч магла б прэтэндаваць на гэту ролю? Бо пачала некалі з юрыдычнага ўпраўлення, ці як там управлення па працы з пісьмамі, з зваротамі грамадзян, і вось такая імклівая кар'ера ўжо побыла на самых высокіх должнасцях, а сёння ну, зноў-такі яна не апошняе месца займае ў іерархіі. Ну, як думаеце? Про прэзідэнтку. Калі былі бы свабодныя выбары, то чаму не, яна магла бы балатавацца. Ну, то бок у ёй хватае сілы волі для гэтага, але ці ёсць у ёй жаданне, гэта мы не ведаем. Ну, а вось Канстантин Бычак, 38 гадоў, кіраўнік следчага камітэту, таксама вельмі імклівая кар'ера. Здаецца, вось хто назірае за яго узыходжаннем, заўважылі, што ён прычасны амаль да ўсіх гучных справаў, у тым ліку вось замоўшчыка Федуту, і же з імі ён там як бы выкрываў да нядаўняга часу кіраўнік следчага ўпраўлення КДБ, ну а зараз вось ён кіраўнік следчага камітэту. Што тут, што за гэтым чалавекам, якія здольнасці яго прывялі так высока, як думаеце? Ну, сілавікоў наогул залаты час, таму што, ну, па-першае, іх сервісы сталі вельмі запатрабаваныя дзяржавай, вось з 20-го году асабліва. Па-другое, там не так шмат людзей, якія, ну, эфектыўны ў публічных нейкіх вот выступах, у публічнасці, так? Звычайна, калі мы бачым сілавікоў, якія нешта там каментуюць, яны ўсё каментуюць вельмі такім кандовым міліцэйскай такой мовай, і, ну, гэта не выглядае неяк свабодна. А вось Бычак, ну, ён жа заўсёды, вось, апошнія гады ён быў публічны, ён гэтага не баіцца, і я думаю, што вось да такога спалучэння прафесіяналізму, лаяльнасці, а таксама належнасці да сілавых структураў, таксама яшчэ адзін ключык, гэта вось ягоная публічнасць. Тое, што ён гэтага не саромеецца, не баіцца, а наадварот, ну, спрабуе быць у публічнасці. Ну вось псіхолагі даўно даследавалі, чаму ідуць ва ўладу. Бо ёсць патрэба рабіць грамадска значныя змены, дапамагаць людзям, будаваць краіну, лавіць злачынцаў. Аднак рэальнасць беларускіх уладаў такая, што даводзіцца таксама парушаць законы, крыўдзіць і звальняць людзей, ды і наогул часам рабіць ну, шчыра такія ганебныя рэчы, прызнавацца ў каханні да прэзідэнта ў соцсетках і гэтак далей. Ці магчыма і ва ўладзе застацца, і пры гэтым не зганьбіцца? Ох, ну гэта цяжкае пытанне. Ну, калі шырока глядзець на тое, што вы называеце ўладай, і ўключаць туды увесь там дзяржапарат, увесь дзяржсектар, то я думаю, што можна быць пашпартысткай той жа, ці там інжынерам, ці на нейкай вось такой выканаўчай пасадзе, і не зганьбіцца, і не ісці на здзелкі са сваім сумленнем, таму што вы займаецеся нейкай такой канкрэтнай справай, не займаецеся менеджментам, наймам і звальненнем людзей, ну і ўсё такое. Але калі ўжо гавораць пра сярэднія, вышэйшыя пасады, то, канешне, там ну, трэба, напэўна, выбіраць ці сумленне і законнасць, ці ваша кар'ера. Ну, вось я ведаю, што і журналісты многія пра гэта кажуць, і даследчыкі, там не ведаю, і эксперты іншыя, часта кажуць, што на высокія пасады ў сучаснай Беларусі не прызначаюць чалавека, на якога няма кампрамату. То бок, каб цябе паставілі там некуды высока, за табой павінен быць кейс, нейкі шлейф нейкіх правін. Такі кароткі павадок павінен быць на кожнага. І вось, вышыўшыя нашыя былыя палітвязні, яны пацвярджаюць, што
сапраўды за кратамі даволі шмат так званых гаспадарчых злачынцаў. Там нейкі былы дырэктар, былы міністр. Чаму так? Ведаеце, у тэорыі должно быць наадварот, таму што законам дзяржслужбе ён гаворыць, што вось тыя, хто прэтэндуюць на пасады, яны павінны праходзіць праз праверкі, і калі нешта не тое, то чалавек не павінен быць на гэтай пасадзе. Але ў рэальнасці, так, эксперты гавораць, што гэтая папачка з кампраматам, яна абавязкова павінная быць для таго, каб лепей кантраляваць тых людзей, якія зверсе. І карупцыйныя схемы, яны ж пранізваюць усю сістэму, і таму кампрамат ёсць, лічыце, на кожнага, хто там неяк падвысіўся па гэтай кар'ернай лесніцы. І далей гэтым чалавекам можна маніпуляваць, яго можна кантраліраваць, яго можна прымусіць рабіць нешта незаконнае, нават калі ён не захоча, таму што на яго ёсць гэтая папачка. Вось. Тады мы можам уявіць сабе, што на кожнага міністра, на кожнага зама ёсць такая папачка, і яны вымушаны, яны будуць рабіць тое, што патрэбна, а калі не будуць, то апынуцца ў турме па нейкаму абвінавачванню карупцыйнаму ці іншаму. Вось наяўнасць гэтых папачкаў з кампраматам, яна якраз такі не здзіўляе, але здзіўляе, што часам і пасля вызвалення з месцаў не такіх аддаленых чыноўнікаў зноў вяртаюць на пасады ў дзяржапараце. Прынамсі, вось ёсць такая з'ява, што калі некага звольнілі з пасады высокай, то ён перамяшчаецца, прынамсі, гарызантальна недзе, узначальвае якой-небудзь канцэрн. Кіраваў вобласцю, будзе кіраваць канцэрнам, пойдзе ў сенатары і гэтак далей. Вось як гэта вы пракаментуеце? Па-першае, так, гэта трэба разумець тым людзям, якія збіраюцца рабіць кар'еру ў дзяржапараце, што гэта ўход 2 рублі, выхад 10. Таму не так-то проста папрацаваць на нейкай высокай пасадзе, а потым проста сысці ў бізнес ці кудысьці ў іншае месца, таму што вас паспрабуюць, папытаюцца, канешне же, перавесці куды-небудзь у іншае месца. Там гэта скамейка запасных не такая вялікая, каб разбрасвацца людзьмі, якія ўжо маюць веды і досвед, як уся сістэма працуе. І так, пасля турмы, пасля зняволення былых чыноўнікаў, дырэктароў, нейкіх прадпрыемстваў, іх даволі часта ставяць кіраваць нейкім калгасам ці іншым прадпрыемствам, не на вышэйшыя, канешне, ўзроўні ўлады, але нейкім адстаючым прадпрыемствам могуць паставіць кіраваць. Таму што яны яшчэ больш кантраляваныя. І сам Лукашенко гаворыў неяк, што гэта залатыя людзі, выйшлі, такія ўсе разумныя, паслухмяныя, ўсё разумеюць, ўсё робяць. Карацей, яму такі шлях кар'ерны падабаецца. Вось за 30 гадоў з тых, хто быў побач з Александром Лукашенком, бадай, што у самым бліжнім крузе застаецца толькі адна асоба, гэта Віктор Шэйман. Як думаеце, у чым яго, не знаю, сакрэт ці які ў яго кейс поспеху, як вы думаеце? Напэўна, звышлаяльнасць, то бок лаяльнасць даказаная нейкімі учынкамі, нешта ён такое вельмі карыснае зрабіў, і, мабыць, Лукашенко не бачыць у ім канкурэнта. Таму што мы бачым, потому як зараз неяк ліхарадачна шукаюцца выйсці з гэтага тупіка, што нейкі транзіт патрэбен, а ён ніяк не атрымоўваецца, і прыемнікаў дастойных няма. Гэта таму, што многія годы ўсе людзі, якія дэманстравалі якіясьці амбіцыі, яны прападалі, яны не рабілі кар'еру, ці іх кудысьці засылалі там, дзе яны не могуць развярнуцца. А потым мы ў сітуацыі, што прыемнікаў дастойных няма. Насамрэч, у якой бы форме не адбылася змена ўлады ў Беларусі, ці Лукашенко спакойна памрэ ў сваім мяккім ложку, аточаны любоўю, ці яго вывезуць у наручніках на верталёце. Як Мадуру. Так, як вы лічыце, з якога лагеру будзе наступная ўлада Беларусі? Я баюсь, што гэта будзе либо сілавік, либо нехта такі прасунуты Расіі, а можа гэта будзе і сілавік прасунуты Расіі, такі лаяльны. Таму што
Ну, мы бачым, што гэтая плыня такіх больш прабеларуска настроеных чыноўнікаў, яна, па-першае, ну, увесь свой уплыў страціла з 2020 года, таму што менавіта іх абвінавацілі ў тым, што адбылося, што там кантроль быў пацераны. Таму, ну так, песімістычны сцэнар такі, а ён у данный момант найбольш рэалістычны.